Йоу, пацантрэ, усім вітанкі. Для тых, хто прапусціў. Зараз мы працуем над новым праектам, над агучкай дзёрзкага і драйвовага серыяла «Уэйн» у жанры баявік-камедыя. Ну, канкрэтна я б сказала чорная камедыя. Перакладаць гэты серыял было вырашана без цэнзуры, таму ён выключна для 18+. Трэйлер і першыя 3 серыі вы можете паглядзець ужо на нашым дарослым YouTube-канале. Пасля столькі гадоў існавання гаваруна нам усё яшчэ няёмка гучна расказваць пра збор сродкаў для нашых праектаў. І таму мы вельмі ўдзячныя ўжо тым, хто аформіў платную падпіску на серыял «Уэйн» і сабраў ужо 38%. Муа! Але наперадзе яшчэ 60% ад збору. Далучайцеся, каб сучасных фільмаў і серыялаў з высокім рэйтынгам станавілася яшчэ больш. Каб зрабіць унёсак, вам трэба прайсці на наш сайт Гаварун Бай, выбраць раздзел «Дарослым» і абраць для сябе камфортную суму. Далей ужо вам падкажа сістэма, як гэта рабіць, гэта робіцца проста і за пару хвілін. Нават мінімальны ўнёсак – гэта яшчэ некалькі хвілін серыяла па-беларуску.